Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. З нашай варшаўскай студыі Еўрарадыё наш першы госць, даўгачаканы, нягледзячы на тое, што даволі часта адгукаецца на наши просьбы завітаць у эфір, гісторык Александр Фрыдман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер. Рады заўсёды вас бачыць, і я, і наши гледачы. Заўсёды шмат каментароў і вельмі станоўчыя водгукі. Спадар Александр, вельмі шмат назапасілася, нягледзячы на тое, што вось буквально здавалася б, усяго колькі дзён таму з вами размаўлялі, але тэмы ўсё новыя і новыя. Давайте важную вельмі тэму сённяшняга дня і датычную Германіі, новага ўрада Германіі, і што з гэтай нагоды чакае беларуска-германскія адносіны. Мы крыху пазней, зараз вернемся да ўжо такой, можа быць, ледзь не звыклай тэмы, гэта мігранцкага крызісу. Вы ў сваім допісе, у сваім тэлеграм-канале, дарэчы, раю падпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана, так вот лацініцай, і набірайце Фрыдман, будзеце мець магчымасць шмат цікавага чытаць, тым больш, што пакуль яшчэ гэты тэлеграм-канал экстрэмісцкім не прызнаны, так што можна чытаць спакойна. Так вось, вы ў сваім тэлеграм-канале адзначылі, што ЕС можа там ці пачынае рыхтавацца святкаваць перамогу у, як вы там написали дакладна, мігранцкім элеменце гібриднай вайны. Гэта мы асобна адзначым, але пакуль ці не зарана плануе ЕС ужо рыхтуецца святкаваць перамогу ў гэтым гібридным мігранцкім супрацьстаянні? Фактычна, калі пачуць, паглядзець тое, што гавораць і што пішуць еўрапейскія чыноўнікі ці вядучыя пасады, ці вядучыя асобы Еўразвяза, дык там аптымізм сапраўды прысутнічае. Яны лічаць, што яны сваіх асноўных мэтаў у прынцыпе дамагліся і ў пэўнай ступені прадухілілі гуманітарную катастрофу. Вось калі разглядзець гэта менавіта з гэтага, з еўрапейскага пункту гледжання, першая мэта была спыніць прыток мігрантаў у Беларусь. З гэтай мэтай праводзіліся перамовы на Блізкім Усходзе, у Іраку, у Ліване, у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, у Турцыі. Там былі перамовы, і гэтыя перамовы яны былі паспяховымі, бо праз Турцыю, праз Ліван, праз Дубай, яшчэ раней праз Ірак транзіт і прыток мігрантаў фактычна спыніўся. Потым быў гэты уплыў на авіякампаніі, якія пагадзіліся больш у гэтым міграцыйным праекце не ўдзельнічаць і спынілі фактычна транспартыроўку мігрантаў. У гэтым накірунку Еўразвяз меў поспех. Другое пытанне санкцый, яно фактычна вырашана. Мы дакладна не ведаем, што будзе ў гэтым санкцыйным пакеце, але ён фактычна прыняты і ўжо рыхтуецца наступны, так бы мовіць, такая аб'яднаная пазіцыя Еўразвяза по гэтаму пытанню, по супрацьстаянню міграцыйнаму этапу гібриднай вайны, яна была дасягнута. І трэці, гэта таксама вельмі важны, напэўна, галоўны чыннік гэтага ўсяго пытання, што тое, што адбывалася на мяжы, калі мігранты знаходзіліся непасрэдна на мяжы, калі былі спробы такіх вельмі сур'ёзных прарываў мяжы з боку мігрантаў, калі былі сутыкненні на мяжы. Сутыкненні і спробы прарываў яны ж працягваюцца, гэта вядома, але гэта не параўнальна з тым, што было на мінулым тыдні. І Лукашенко так ці інакш мігрантаў з мяжы, з непасрэднай мяжы забраў, яны ў гэтым лагістычным цэнтры апынуліся, і сёння ўжо ідуць размовы пра тое, што гэтыя людзі накіруюцца на радзіму. Ужо пэўная частка з іх знаходзіцца ў Іраку. І іракскія ўлады гатовы працягваць і прымаць гэтых людзей далей. Так што вось гэтыя мэты яны былі дасягнуты. Пытанне, якое застаецца, ці будзе Лукашенко гэтую міграцыйную
гульню працягваць. У еўраразвязе лічаць, што больш працягваць не будзе, напэўна, не таму, што ён вось такім зрабіўся добрым. Не, тут ілюзій, зразумела, няма. А яны лічаць, што гэта працягвацца не будзе таму, што зроблена ўсё, каб гэта не працягвалася, і у Лукашэнкі проста не будзе магчымасцяў гэта працягваць так, як ён гэта рабіў летам і ўвосені. Але тым не менш, эксперты, якія выступалі ў нас в эфіры, той же самы Павел Усаў ды іншыя, яны кажуць, вот глядзіце, нават па падліках еўрапейскіх палітыкаў і адпаведных служб у Беларусі зараз 15 тысяч мігрантаў знаходзяцца. Турыстаў, якія нечакана сталі мігрантамі, а потым ператварыліся ва ўцікачоў чамусьці. Зляцелі назад у свае краіны за апошнія дні менш чым паўтысячы, паўтысячы, хай сабе. Як мінімум 14 тысяч, а то, можа быць, і болей, іх яшчэ знаходзіцца ў Беларусі. Як сказаў Павел Усаў, іх адвялі, ў прынцыпе, ад мяжы і засялілі, і там на склад усіх адправілі ў гэты лагістычны цэнтр, але з гэтага складу іх могуць у любым зручны момант, так бы мовіць, дастаць і рэагаваць на што-небудзь там. Ухваленне 5-го пакета санкцый. І вось вам наноў уся сітуацыя. Гэта магчымасць, безумоўна, ёсць. Што тычыцца лічбаў, польскі прэм'ер Маравецкі нават называў на мінулым тыдні лічбу 20 тысяч чалавек, якія знаходзяцца ў Беларусі. У еўразвязе кажуць, хутчэй сапраўды пра 15, але 20 ці 15 гэта ўжо пытанне не прынцыповае ў гэтым сэнсе. Што Лукашенко з гэтымі... І, дарэчы, вы ўзгадалі тых людзей, якія былі накіраваны на радзіму. Мы ведаем пра адну групу людзей, якіх сапраўды адправіліся самалётам іракскай авіякампаніі. Так, яны прыбылі на радзіму, там былі кадры, як іх віталі, сустракалі, бралі інтэрв'ю ў Курдыстане. Учора беларускія ўлады праведамілі пра тое, што яны ж яшчэ накіравалі, што яшчэ 118, калі я не памыляюся, асобаў Беларусь пакінулі. Але што гэтыя людзі кудысьці прыбылі, што іх нехта там сустракаў ці ў Іраку, ці ў Сірыі, ці ў Турцыі, пра гэта не было ніякіх паведамленняў. Я вось і учора, і сёння спецыяльна праглядзеў курдыстанскую прэсу. Дарэчы, значная колькасць курдыстанскіх выданняў, яно даступныя на англійскай мове, яны маюць англійскую версію. Так вось там ніякіх паведамленняў пра тое, што яшчэ прыбылі нейкія 118 чалавек, такіх пытанняў гэта не ўздымаецца. Так што ці сапраўды гэтыя 118 чалавек пакінулі радзіму, і куды не радзіму пакінулі Беларусі, куды яны накіраваліся, гэта пакуль застаецца такім адкрытым пытаннем, тым больш, што беларускія ўлады ніякай канкрэтнай інфармацыі на гэты конт не паведамілі. Што тычыцца тых людзей, якія застаюцца ў Беларусі, так, яны поўнасцю ў руках Александра Лукашэнкі. Лукашенко можа рабіць з гэтымі людзьмі ўсё, што ён жадае. Тыя кадры, якія мы атрымліваем, яны паказваюць, што ніякай сур'ёзнай свабоды ў гэтых людзей, якія знаходзяцца ў лагістычным цэнтры, няма. Калі яны накіроўваюцца, напрыклад, абмяняць грошы, дык разам з імі накіроўваецца ахова. Ужо сам той факт, дарэчы, што там створаны пункт абмену грошаў, ён як бы парадаксальны. Калі з аднаго боку гэта уцікачы, у якіх няма нічога, якія бягуць ад вайны, адкуль там грошы, якія яны могуць абмяняць і нешта нават набыць за гэтыя грошы. Так што гэта вось тую афіцыйную версію беларускіх уладаў пра уцікачоў ад вайны, гэта не стасуецца з гэтай версіяй. Так, зрабіць беларускія ўлады могуць сапраўды вельмі шмат. Іх могуць яшчэ раз даставіць гэтых людзей на мяжы. Можна справакаваць сутыкненні. Усё, што заўгодна. Але пытанне, якое паўстае, а што гэта Лукашенку дасць? Што Лукашенко яшчэ можа вось гэтымі метадамі дамагчыся? Ён спрабаваў, гэта не працуе. Перамовы, тое, што было, гэта не перамовы з ім. Гэта такі тактычны крок і палітычная гульня з відавочным пераможцам.
Ангелы Меркель. Ангела Меркель перамагла Лукашенко, ну просто гэта такі, ну что тут яшчэ скажаш, вельмі моцны крок, дарэчы, у выніку атрымаўся. Гэтыя перамовы, так, з аднаго боку, мы не перамовы, гэтыя тэлефонныя размовы, мы нешта робім, але у выніку, так, мы паразмаўлялі, Лукашенко атрымаў такі прапагандысцкі бонус, выкарыстаў гэты прапагандысцкі бонус, а далей што? Яго патрабаванні, ну ніхто гэтыя патрабаванні нават усур'ёз не ўспрымае, ніхто на якія перамовы з ім не ідзе. Так што калі ён будзе спрабаваць нешта рабіць, ну што ён зможа з гэтым дамагчыся? Тым больш, што Еўразвяз зрабіў усё, каб цяпер санкцыі прымаліся значна хутчэй. Там магчымасць для пашырэння санкцыяў і для эканамічнага ціску яна нават пасля гэтага 5-го пакета захаваецца. У Лукашэнкі фактычна няма ніякіх магчымасцяў там на нешта паўплываць. Ну, не ведаю нават, як вам тут наконт выкарыстання прапагандысцкіх мэтах гэтага тэлефоннага званка Меркель, таму што вы самі учора звярнулі ўвагу на адзін з расійскае ток-шоу, на якім ардынаносны прапагандыст прысутнічаў, і дзе вядоўца вельмі так з такой радасцю колькі разоў паўтарала: еўрапейскія палітыкі называюць Лукашенко крывавым дыктатарам. Так вот радостна это яна абгаварыла і казала, ну про якую легітымізацыю і прызнанне ідзе размова? Ніхто яго не прызнаў. Нават расійскія вось калегі гэтых беларускіх прапагандыстаў так вось радостна про гэта паведамляюць. Таму казаць про некае такое ўжо паспяховае выкарыстанне у прапагандысцкіх мэтах званка Меркель, ну я б можа не стаў. Ну не ведаю, яны ж беларускія прапагандысты, чым яны займаліся ўвесь апошні тыдзень. Весь апошні тыдзень ім трэба было падкрэсліць спачатку, што вось Меркель вядзе з Лукашэнкам нейкія перамовы, што Лукашенко гэта такая буйная дзяржаўная фігура, што ў Еўропе без Лукашэнкі ўвогуле нічога не абыдзецца, што вось нават Меркель прыйшлося пайсці да Лукашэнкі, бо толькі з Лукашэнкам можна вырашыць нейкія еўрапейскія пытанні. Прыклада, такі наратыў ён быў, такі досыць аптымістычны наратыў, калі нават беларускія прапагандысты зразумелі, што з гэтых званкоў Меркель нічога фактычна не будзе. Нават яны паступова змяняюць сваё стаўленне да Меркель, калі яно было на мінулым тыдні такім, ну, досыць нейтральным і нават пазітыўным часткова, то цяпер ізноў яны вяртаюцца да таго, што было раней, што гэта вораг, што гэта нашчадак нямецкіх фашыстаў і іншыя гэтыя вядомыя прапагандысцкія рэчы. Другое, што яны падкрэслівалі, гэта інтэрв'ю Лукашэнкі BBC. Ну, сам факт гэтага інтэрв'ю ім вельмі спадабаўся, но гэта ізноў жа тое ж самае, як і з размовамі з Меркель. Сам факт размовы ці сам факт інтэрв'ю адзначаецца як нешта неверагоднае, як падзея. А вось тое, пра што на самой справе ішла гаворка, якія вынікі былі там з размоваў Меркель, ці з гэтага інтэрв'ю, якое, ну, у якім Лукашенко паказаў свой сапраўдны твар, і гэта інтэрв'ю яго сапраўды абмяркоўваюць, бо такое пабачыш, ну, у Еўропе такое досыць рэдка. Дарэчы, можна я вас пераб'ю? Калі ўжо закранулі гэтую тэму, хацелася б спыніцца менавіта на гэтым інтэрв'ю і на тое, як на яго адрэагавала заходняе еўрапейскае грамадства. Таму што у нас тут нават у соцсетках, у беларускім сегменте пачаліся ізноў, скажем так, пачаліся спрэчкі наконт таго, што ці варта было незалежным СМІ звяртаць увагу, даваць пляцоўку, вось навошта BBC гэта зрабіла, навошта яны далі яму магчымасць выказацца, што ад яго пачуеш і гэтак далей. Тут там аргументы былі з іншага боку, прынамсі такія, што гэта рабілася не для таго, каб нешта паказаць і некаму адкрыць вочы з беларускага грамадства, а менавіта для еўрапейскага грамадства. Так вось, еўрапейскае грамадства, ці паглядзелі гэта і ці змянілася, у які бок, якая рэакцыя была на тое, што яны пабачылі?
Ну, безумоўна, гэта брытанская кампанія, якая працуе ў розных краінах, і таму зразумела, што гэта на сусветную публіку рабілася, перш за ўсё зразумела на заходнюю публіку, і у Розенберга вельмі добра атрымалася правесці гэта інтэрв'ю абсалютна спакойна. Ён задаў тыя пытанні, якія патрэбна было задаць. Ён, калі там з боку Лукашэнкі ішлі розныя фейкі і гэтак далей, ён пярэчыў, ён выказваў сваю пазіцыю, ён з Лукашэнкам не пагаджаўся, ён з Лукашэнкам спрачаўся, і адначасова ён здолеў данесці сапраўды вось тое, што гэтае сапраўднае ён здолеў паказаць гэтае сапраўднае аблічча беларускага рэжыму, беларускай дыктатуры. І усе гэтыя жахлівыя цытаты пра знішчэнне недзяржаў грамадскіх арганізацый, усе гэтыя цытаты, што Лукашэнку пляваць, гэтае тое, што ён там пагадзіўся з тым, што збівалі людзей на Крэсціна, калі ён фактычна пагадзіўся з тым, што мігранцкі крызіс робіцца пры ўдзеле беларускіх уладаў, гэта ўсё было данесена, ўсё гэта цытавалася, гэта вельмі добра уклалася ў гэты вобраз Лукашэнкі, які стварыў гэты мігранцкі крызіс, які стварыў гуманітарную катастрофу на мяжы. І важна яшчэ, і гэта вялікі плюс вось гэтага інтэрв'ю Розенберга, што Розенберг, нягледзячы на актуальнасць тэмы мігрантаў, не толькі на ёй засяродзіўся. Там былі іншыя пытанні, там была і ўнутраная палітыка, там былі і палітвязні, там была і становішча прэсы, там был цэлы шэраг пытанняў вельмі важных, і Розенберг, у яго гэта атрымалася нагадаць заходняй грамадскасці пра тое, які сапраўды крызіс сёння ў Беларусі, якое жахлівае становішча ў Беларусі. І калі вось там паглядзець тыя водгукі ў Твітары, у Ютубе ці у прэсе, ну яны вельмі станоўчыя ў сэнсе, што ролю Розенберга і тое, як ён правёў гэта інтэрв'ю, ацэньваецца вельмі станоўча. Ну а вось той вобраз Лукашэнкі як апошняга брутальнага дыктатара, гэты вобраз ён толькі ўмацаваўся, і ён не штучна ўмацаваўся. Просто Розенберг зрабіў усё, каб Лукашенко сказаў тое, што ён сапраўды думае, як ён гэта бачыць, і можа ў нейкіх іншых умовах ён бы так не сказаў. А тут было ўсё вельмі аўтэнтычна, і, канешне, для заходняй публікі, калі кіраўнік, лепш кажучы, чалавек, які знаходзіцца на чале дзяржавы, які фактычна кіруе гэтай дзяржавай, калі гэты чалавек такое кажа, не саромячыся абсалютна, ну гэта, канешне, робіць на заходнюю публіку абсалютна жахлівае ўражанне. Дарэчы, наконт вобразаў, таксама надзённая сённяшняя, так бы мовіць, тэма. Я не ведаю, ці паспелі вы, ці не паспелі паглядзець выступ Святланы Ціхановскай у Еўрапарламенце. Вось ён скончыўся буквально гадзіну таму, можа быть, нават крыху меней. Я таксама паглядзеў не цалкам, але тым не менш, от і нашыя гледачы пытаюцца, калі вы чулі выступ Ціхановскай у Еўрапарламенце, ці не падалося вам, што яна пайшла ва-банк? Даволі рэзкая гаворка, абвінаваўчая месцамі. Ну, да прыкладу, вот я чуў асабіста, як яна абвінаваціла тое ж самае BBC і Deutsche Welle у тым, што тыя, пішучы пра Лукашенка, называюць яго прэзідэнтам. Ну, Святлана Ціхановская відавочна гэта зрабіла, бо яна бачыць, што гэтая тактыка працуе. І гэта прыклад яе самастойнасці. Яна не павінна казаць тое, што падабаецца заходнім палітыкам. Калі ёй нешта на захадзе не падабаецца, ці не падабаецца стаўленне, ці не падабаецца лексіка, якую выкарыстоўваюць заходнія сродкі масавай інфармацыі, гэта яе абсалютнае права пра гэта адкрыта заяўляць, нягледзячы на тое, не думаючы пра тое, а як на гэта паглядзяць, не ведаю, там у Парыжы, у Берліне, альбо у Рыме. Калі Святлана Ціхановская жадае быць беларускім палітыкам, яна не павінна арыентавацца на заходніх партнёраў.
гэта агульна кажучы. А цяпер што тычыцца стратэгіі, так бы мовіць, ну мы ж ведаем гэтую гісторыю з Меркель, якая патэлефанавала Ціхановскай. Гэта, дарэчы, вельмі цікавы і моцны крок. Нават не столькі тое, што яна патэлефанавала і сказала, што яна будзе падтрымліваць, што Германія будзе падтрымліваць дэмакратычны рух у Беларусі. Хутчэй, гэта такі вельмі моцны публічны крок у дачыненні да Лукашэнкі. Каб Лукашенко не асабліва захапляўся з сваімі так званымі перамовамі з Меркель. Бо там гэта было абсалютна вымушана, яна вымушана ім патэлефанавала, бо іншага выйсця з сітуацыі не было. Калі б, напэўна, Меркель гэта не зрабіла. І зноў жа, я не кажу, што гэта неспрэчны крок. І я нават асабіста вельмі стрымана гэта ацэньваю, досыць крытычна выказваўся наконт маральнай кампаненты вось гэтых перамоў, не перамоў, гэтых званкоў Лукашэнку. Але калі паглядзець на тое, што адбылося вось у выніку, што мігранты былі адведзены, што людзі не паміраюць на мяжы у выніку, ну гэта зразумела вынік таго, што Меркель зрабіла гэты крок і з Лукашэнкам паразмаўляла. Ну гэта было вымушана. З Ціхановскай яна размаўляла, зразумела, не вымушана, а добраахвотна. Ніхто яе не прымушаў. І зразумела, што ўжо апошнія дні свайго знаходжання на пасадзе канцлера Германии у Ангелы Меркель хапае працы, тым больш, што і ковідная сітуацыя ў Германии вельмі складаная, ёсць і іншыя праблемы. Так што калі яна знайшла час для таго, каб паразмаўляць з Ціхановскай, гэта азначае, што для Меркель гэта сапраўды была важная справа. А цяпер пытанне, чаму яна гэта зрабіла? А зрабіла яна таму, што Ціхановская у Вене досыць крытычна і, ну, я б не сказаў, што вось жорстка, але крытычна выказалася наконт гэтых званкоў і сказала фактычна, што беларускае дэмакратычнае грамадства ну не вельмі разумее, як вось гэта, што там на самой справе адбываецца, чаму Меркель размаўляла з Лукашэнкам і гэтак далей. Гэта прайшло ў прэсе, спачатку аўстрыйскай прэсе, потым гэта падхапіла і нямецкая прэса, і ў гэтай ужо сітуацыі Меркель павінна была рэагаваць. Яна вырашыла, каб не было непаразуменняў, трэба лепш паразмаўляць з Ціхановскай і сказаць Ціхановскай, што гэтая размова з Лукашэнкам былі выкліканы выключна гуманітарнымі пытаннямі. Калі яшчэ дазволіце, там у гэтай размове паміж Ціхановскай і Меркель быў досыць цікавы анекдатычны момант. Справа ў тым, што Ангела Меркель добра валодае замежнымі мовамі. І англійскай і рускай мовай. Рускай мовай яшчэ з часоў у ГДР, з сваіх школьных часоў. Але Меркель публічна не выказваецца на замежных мовах. Яна свайго кшталту перфекцыяністка. Бо яна лічыць, што ўсё ж таки валодае яна мовамі не вельмі добра, таму яна на публіцы, напрыклад, на англійскай мове звычайна не размаўляе, тым больш на рускай мове. Ну, з Ціхановскай яна размаўляла на англійскай мове, і дзякуючы Ціхановскай я ў прыватнасці упершыню пачуў, бо там было ўсё на громкай сувязі, як Ангела Меркель размаўляе на англійскай мове. І тое, што там праз нейкі час гэтае відэо з канала Ціхановскай знікла, напрыклад, звязана, я мяркую, што гэта звязана хутчэй з тым, што Берліну гэты момант не асабліва спадабаўся. Ну, а мне патлумачылі ў офісе Ціхановскай гэтую сітуацыю тым, што паводле пратакола яны маюць права выкладаць толькі свае рэплікі, ну, калі гаворка ідзе пра відэо. Так. А тут как бы трэба выкладаць па ўзгадненні, ну, відаць, выклалі спачатку без такого ўзгаднення, апомніліся, адумаліся, прыбралі, ну, вот. Ну, мы пачулі, як Ангела Меркель размаўляе на англійскай мове. Ну, а мы пачулі, як прэзідэнты здаровага чалавека могуць паразумецца паміж сабой без перакладчыкаў.
скажем так. Давайте яшчэ нарэшце да актуальнай тэмы. Я так разумею, што нарэшце такі нямецкія сацыял-дэмакраты паразумеліся, знайшлі магчымасць паразумецца з зялёнымі і свабоднымі дэмакратамі, і гэта ставіць ужо фактычна кропку ў фармаванні новага ўрада Нямецчыны і адпаведна выводзіць на пасаду канцлера Олафа Шольца. Што это азначае для беларуска-нямецкіх, нямецка-беларускіх адносінаў? Ну, гэта дакладна так, засталіся фактычна фармальнасці. Мы размаўляем, а адначасова ідзе прэзентацыя кааліцыйнай дамовы, потым кааліцыйная дамова павінна быць зацверджана партыямі, якія ўдзельнічаюць у кааліцыі, а пасля гэтага канцлерам павінен быць абраны сапраўды Олаф Шольц. Ну, мне падаецца, гэта ўсё такая фармальная частка, галоўнае рашэнне сапраўды ўжо прынятае. Што тычыцца Олафа Шольца, то ён і ў час, і яшчэ пасля выбораў у жніўні 2020 года ў Беларусі, ён быў віцэ-канцлерам ва ўрадзе Меркель, міністрам фінансаў, і цяпер у час міграцыйнага крызіса ён выказваўся досыць жорстка. Ён выказваў падтрымку беларускаму дэмакратычнаму руху, была вельмі жорсткая крытыка Лукашэнкі, падтрымка санкцый, і гэта чалавек, які сваю пазіцыю ён не змяняе. Ён сустракаўся з Ціханаўскай у мінулым годзе, ён сустракаўся з Ціханаўскай, калі Ціханаўская апошнім разам была у Берліне. Ну, ён паказвае сябе як прыхільнік дэмакратычнай Беларусі і прыхільнік, вербальна, пакуль вербальна, паглядзім, як будзе далей, жорсткага курса ў адносінах да Лукашэнкі. Але я ўжо ў нашых эфірах падкрэсліваў, што вось гэты ўрад, які ён сфармаваны, у ім кампетэнцыі яны падзелены вельмі цікава. Калі паглядзець на сацыял-дэмакратаў, так сацыял-дэмакраты будуць займацца галоўным чынам унутранай палітыкай. Міністэрства ўнутраных спраў будзе сацыял-дэмакратычным. І канцлерам будзе Шольц. Сацыяльныя пытанні будуць галоўным чынам вырашацца сацыял-дэмакратамі. Калі мы паглядзім на свабодных дэмакратаў, у іх будзе міністэрства фінансаў, гэта вельмі важнае міністэрства, але таксама, напрыклад, міністэрства адукацыі і міністэрства юстыцыі. Калі ж паглядзець усё ж такі з беларускага пункту гледжання на знешнюю палітыку краіны, то тут галоўную ролю будуць адыгрываць зялёныя. Бо фактычна знешняй палітыкай гэтай краіны нямецчыны будуць кіраваць зялёныя, і профіль гэтай знешняй палітыкі будзе відавочна зялёным, бо Шольц не робіць уражання канцлера, які будзе шмат увагі надаваць знешняй палітыкі. Так бы мовіць, мне падаецца, што знешняя палітыка гэта будзе такім накірункам працы зялёных. І тут сапраўды пакуль няма афіцыйнага пацверджання, але прэса ўжо паведаміла пра гэта. Міністэрствам замежных спраў Нямецчыны будзе кіраваць лідар партыі зялёных на мінулых выбарах Анна-Лена Бербок. І Анна-Лена Бербок з'яўляецца такім вельмі рашучым крытыкам Лукашэнкі і прыхільнікам жорсткіх мераў у дачыненні да беларускага рэжыма. І што яшчэ цікава ў гэтай сувязі, знешняя палітыка зразумела, яшчэ ў наступным нямецкім урадзе будзе так званае суперміністэрства клімату і эканомікі. Пакуль не вельмі вядома, як яно сапраўды будзе выглядаць. Першапачаткова зялёныя проста жадалі, што ўсе эканамічныя мерапрыемствы ўрада будуць узгадняцца з гэтым міністэрствам. Гэта сапраўды выглядае, што гэта будзе суперміністэрства, і гэта міністэрства узначаліць другі кіраўнік партыі зялёных Роберт Хабек. Гэта чалавек, які яшчэ падчас гэтага апошняга міграцыйнага крызіса вельмі жорстка выказваўся наконт Лукашэнкі. Ён прыхільнік санкцыйнай палітыкі, і гэта той чалавек, які, напрыклад, лічыць, што асаблівую ўвагу ў санкцыйным накірунку трэба надаць беларускай калійнай галіне. І гэты чалавек фактычна будзе адказваць за эканоміку. Ну і што яшчэ цікава ў гэтай сувязі, гэта таксама той чалавек, які ў значнай ступені будзе вырашаць лёс расійскага праекта трубаправода «Паўночны поток».
бо лёс пакуль не вырашаны, сертыфікацыя не працягнута пакуль, напэўна, яна працягнецца, але канчатковае апошняе слово будзе за наступным урадам і ў гэтым урадзе з гаспадаром Хабікам. Дарэчы, заўсёды мінулыя гады, калі казалі пра знешнюю палітыку Нямецчыны, ну, меркелевскую, скажем так, палітыку, заўсёды казалі, ну, яны дзейнічаюць у адпаведнасці з так званай рэал-палітык. І гэтая рэал-палітык дае ім, ну, как бы так сказаць, кіруе імі ў тым сэнсе, што для іх адносіны з Расіяй вельмі важныя, а псаваць адносіны з Расіяй з-за Беларусі не вельмі хацелі. Зараз нешта зменіцца? Ну, зялёныя абвяшчаюць, што зменіцца. Зялёныя падкрэсліваюць, гэта пакуль я яшчэ не чытаў кааліцыйнае пагадненне, но пісалі пра тое, што ў кааліцыйным пагадненні гэта будзе адмыслова адзначана, што нямецкая знешняя палітыка будзе мець каштоўнасны накірунак. Каштоўнасці будуць не рэальная палітыка, не эканамічныя мэты, но безумоўна, гэта ўсё будзе ўлічвацца, але каштоўнасці пра дэмакратычныя каштоўнасці, падтрымка дэмакратычных каштоўнасцяў, гэта павінна адыгрываць большую ролю. І Бэрбок таксама гэта шмат разоў падкрэслівала ў час кампаніі. Яна жадала атрымаць гэтую пасаду, яна жадала перабудаваць нямецкую знешнюю палітыку, і такая магчымасць у яе цяпер відавочна атрымаецца. Гэта будзе першая, дарэчы, першая жанчына, якая ўзначаліць знешнепалітычныя ведомства Германії. Эксперты звярталі ўвагу на званкі з нямецкага боку і з французскага боку афіцыйнага Пуціну ў Крэмль, калі размова ішла у тым ліку, а можа найперш, пра сітуацыю на беларуска-польскай мяжы, міграцыйны крызіс і гэтак далей, і, маўляў, кажуць эксперты, што, ну вот, еўразвяз, Захад, спрабуючы вырашыць гэты крызіс, звяртаецца да Пуціна, каб той паўплываў на Лукашенко, ну і, маўляў, увогуле, как бы аддае Маскве у рукі вось гэтую всю вырашэнне гэтай сітуацыі, маўляў, твой гэты хлопец, сам з ім разбірайся, а мы тут тады ўжо як-небудзь цябе аддзячым. Так вот, ці магчыма, што пойдзе Захад на дамоўленасць з Масквой, а Масква з Захадам, каб вырашыць беларускае пытанне? Ну, у гэтым сэнсе вельмі цікавы гэты міграцыйны крызіс, бо падчас міграцыйнага крызіса заходні бок, еўрапейскі бок паспрабаваў розныя варыянты. Яны размаўлялі з Масквой. Меркель размаўляла з Лукашенком. І будуць зроблены адпаведныя высновы. Ці паўплываў, тут цяжка вельмі сказаць, ці паўплываў Пуцін увогуле нейкім чынам на Лукашенко. Была там нейкая, ну, так бы мовіць, станоўчая роля Масквы ў дээскалацыі. Калі будзе зроблена выснова, што Масква сапраўды нейкім чынам дапамагла, ну, магчыма, размовы з Масквой па беларускім пытанні яны будуць больш шчыльнымі. Калі ўсё ж такі роля Масквы не была такой сур'ёзнай і пазітыўнай з заходняга боку, то з Масквой відавочна будуць размаўляць куды менш. Калі ўзяць нямецкі прыклад тых жа зялёных і іх партыйную прадвыбарчую праграму, так, яны не адмаўляюцца ад размовы з Масквой. З Масквой яны жадаюць размаўляць. Жадаюць прынцыпова, гэта не выключана. Размаўляць можна, ці атрымаецца дамовіцца, гэта іншае пытанне, але размаўляць патрэбна. Размовы з Лукашэнкам, ну, такое пытанне для зялёных не паўстае. Калі мы паглядзім на палітычную сцэну Германії, вось рэакцыі на тое, што Меркель патэлефанавала Лукашенко, яны былі розныя, стрыманыя, была падтрымка. Але вось у зялёных там рэакцыя была адмоўная. Зялёныя лічаць, што з Лукашенком размаўляць было не варта. Таму з Масквой размаўляць будуць, але мне падаецца, што вось гэтай асноўная стаўка на Маскву як інструмента вырашэння беларускага крызіса, но яна не будзе вось такой ужо адкрытай, як это было у Нямецчыны ў часы Меркель.
Ну і на заканчэнне вы звярнулі ўвагу на даклад праваабарончай міжнароднай арганізацыі з нагоды міграцыйнага крызісу. Там абвінавачваюць, там троху там выстаўляюць прэтэнзіі Польшчы, вот што яна так абыходзіцца з мігрантамі, але асноўная ўвага, безумоўна, асноўныя прэтэнзіі да беларускага рэжыма, пачынаючы ад таго, што по меркаванні гэтай арганізацыі міграцыйны крызіс быў штучна створаны менавіта беларускім рэжымам. Гэта раз. І другое, на што вы звяртаеце ўвагу, што абвінавачваюць беларускі рэжым у катаванні гэтых ці то турыстаў, ці то уцекачоў. Так вось, якія наступствы абвінавачванні ў катаванні могуць мець? Ну, гэта якраз такі вельмі сур'ёзныя наступствы, бо ўжо ідзе збор інфармацыі, ідзе расследаванне наконт таго, што адбывалася, і пра гэта ў Еўразвязе кажуць досыць афіцыйна, зусім афіцыйна. Чалавек, які фактычна займаўся вырашэннем гэтага крызісу, віцэ-прэзідэнт Еўрапейскай камісіі Маргарыта Схінас, які быў і ў Іраку, і ў іншых краінах, і ён збіраў там таксама інфармацыю. У іх ужо багата назапашанай інфармацыі наконт ролі Беларусі і наконт не толькі наконт ролі Беларусі, наконт ролі рэжыму Лукашэнкі. І пасля таго, як гэты крызіс на мяжы нейкім чынам скончыцца, калі гэтыя людзі накіруюцца на радзіму, ці увогуле, пытанне, такая нейкая дээскалацыя будзе, ці пытанне не будзе ўжо вот такім актуальным, пачнецца наступны этап. Будуць расследаванне будзе працягнута, і тут магчыма і вылучэнне абвінавачанняў. Так што гэта гісторыя, яна не скончыцца тым, што эмігранты проста накіруюцца на радзіму. Вось гэты прынцып Лукашэнкі перагарнуць старонку, гэта не атрымаецца. Тое, што адбылося апошнім чынам, асабліва вось гэтыя апошнія 2 тыдні там на мяжы, гэта не тыя рэчы, пра якія там магчыма забыцца. Еўропа пра гэта не забудзецца. Так што тое, што мы зараз назіраем, такое павольнае вырашэнне пытання, санкцыйны пакет, гэта, мне падаецца, гэта толькі пачатак. Самае цікавае, як гэта любіць казаць Лукашенко, наперадзе. Ну да, асабліва сведчаннем стаўлення да гэтых людзей, якім выдалі турыстычныя візы, пра якіх казалі, што яны тут ніякіх законаў не парушаюць, па якіх лілі слёзы беларускія прапагандысты, што вот, маўляў, бедныя няшчасныя пакутаюць, іх не пускаюць у гэтую Еўропу, якая сама іх паклікала. Ну, а самі па выніку што зрабілі? Адправіўшы уже пэўную частку гэтых людзей дамоў, паставілі ім штамп у паспарце, уезд у Беларусь на 5 гадоў забаронены. Вот каротенькі такі нюансік. Дзякуй вялікі. Александр Фридман, Зміцер Лукашук у эфіры Еўрарадыё. Слухайце і глядзіце нас, сачыце разам з намі за падзеямі.